Вітаю, паважаныя выбарцы. Я Юрый Губарэвіч, старшыня руху за свабоду, кандыдат у прэзідэнцкай выбарчай кампаніі. Беларусь павінна развівацца па-новаму, каб наша краіна станавілася заможнай і самастойнай, а ўлады з павагай і увагай ставіліся да людзей. Всё гэта ёсць у маёй выбарчай праграме. У палітыцы і эканоміцы наш ясны прыярытэт – інтэграцыя з Еўрасаюзам. Наколькі глыбокая? Прынамсі на першым этапе партнёрства і гандаль, бо нам патрэбныя заходнія інвестыцыі, тэхналогіі і рынак збыту. Тое, чаго не можа даць Расія. Таму саюзная дамова з Расіяй – гэта ўчорашні дзень. Але гэта не значыць, што мы павінны разрываць усялякія стасункі з суседзямі на ўсходзе. Тым больш варагаваць. Нацыянальныя інтарэсы Беларусі патрабуюць кантролю на мяжы з Расіяй, памежнага і мытнага. Пара спыніць плыні крымінальных мігрантаў і кантрабанды адтуль, у тым ліку і наркотыкаў. Але візаў для паездак у Расію і з яе ў Беларусь не будзе. Таксама патрабуюць рэвізіі правілы гульні ў Еўразійскім эканамічным саюзе. Так, пагадненні, дамовы, якія б'юць па дабрабыце беларусаў, будуць адмененыя. Напрыклад, мы знізім мытныя стаўкі пры ўвозе аўтамабіляў за мяжы. У апісанні да гэтага відэа вы зможаце больш падрабязна азнаёміцца з маімі ідэямі для новай Беларусі. Таксама я гатовы выслухаць вашыя прапановы. Зробім па-новаму разам.